У Магілёві адкрыты корпус тэрміновай медыцынскай дапамогі. У установе аховы здароўя аналагаў няма ў Беларусі. Тут упершыню прымянілі метад тэхналогіі да пацыента, а не наадварот. Гэта прыклад, па якім зараз працуюць перадавыя клінікі свету. Для бальніцы хуткай меддапамогі Магілёва гэта было проста жыццёва неабходным. Чвэрць пацыентаў, якія паступаюць па тэрміновых выкліках. І чым раней пачнецца лячэнне, тым больш шансаў на выратаванне жыцця. Чем мы отличаемся на сегодняшний момент? Концентрация всех сил, человеческих ресурсов, медицинской техники и оборудования в одном помещении, в одном месте. И лечение начинается не после вот этого длительного процесса, на который даже Минздрав установлен определенные нормы в минутах, а непосредственно сразу после того, как пациент переступил порог. У новом корпусе самое сучасное обсталевание. Укладено больше за 130 миллиардов рублей. Сродки немалые, але медики лечат, яны окупятся выратованными житцами.